22 чэрвеня у нас асацыюецца з тым, што Германія напала на СССР. Але да Оршы вайна дойдзе крышачку пазней, таму пакуль сёння не пра гэтую вайну. Сёння хочу вам распавесці пра адну з самых таямнічых загадак Уладзіміра Караткевіча, якая, дарэчы, была створана таксама 22 чэрвеня, праўда, 1984 года. Караткевіч быў майстрам таямнічых сюжэтаў, майстрам дэтэктываў. Але таямніцы былі не толькі ў яго творах. У чэрвені 1984 года Уладзімір Сямёнавіч наведаў мінскую майстэрню мастака Алеся Шатэрніка. Фармальнай нагодай візіта была просьба пісьменніка зрабіць помнік на магілу аднаго з родзічаў. А ў гэты час у майстэрні быў яшчэ адзін мастак – Алесь Марачкін. Калі ўся троіца вярталася з могілак, Караткевіч працягнуў Марачкіну скручаную паперку і сказаў, цытую: «Ты ж памятаеш чорны замак Альшанскі? Я там распавядаю пра тайнапіс. Дык вось, я табе даю свой тайнапіс. Зашыфраваная ў ім сутнасць вельмі важная для мяне і для ўсіх нас. Зараз на экране вы бачыце поўны тэкст той шыфроўкі, якая напісана Алесю Марачкіну, а створана 22 чэрвеня 1984 года. Пры гэтым пісьменнік папярэдзіў, што аніводны кампутер не зможа расшыфраваць гэты тайнапіс. Ну, праўда, і кампутары тады былі трохі слабей за сённяшнія. Амаль праз месяц Караткевіч памірае і не дае Марачкіну ключ ад шыфра. Пазней расшыфраваць напісанае паспрабавалі многія даследчыкі, але ўсё было безвынікова. Што такога важнага для нас усіх зашыфраваў Караткевіч, невядома. Гэта і сёння загадка. Алесь Марачкін лічыць, што ключ да шыфра можа быць у творах Караткевіча. Прагартайце назад гэта відэа на той момант, дзе мы паказваем шыфроўку. Паглядзіце яе. Можа быць, вы зможаце расшыфраваць перадсмяротнае пасланне вялікага аршанца. Але перад гэтым перачытайце яшчэ раз Караткевіча. Мала таго, што гэта проста цікава і карысна, можа быць, вы і знойдзеце гэты ключ і зможаце расшыфраваць шыфр.